Жыхары адной вёсцы карысталіся гальнём. Гэта такі каротенькі венік з пруцікаў, з галля. Каб ім карыстацца, трэба моцна нахіляцца. Вымятае, канешне, падворак добра, але спіна баліць. І вось у тую вёску пераехала сям'я з іншай мясцовасці. І жанчына, гаспадыня, набыла мясцовы галень на кірмашы і прывязала да яго доўгую палку. Уся вёска смяялася. А потым жанчыны заходзілі да яе паспрабаваць, што ж гэта за цуд такі. І ўсе пачалі прывязваць да сваіх гальнёў палку. Праўда, не карысталіся на людзях. Дома мялі з высокай палкай, а калі выходзілі прыбірацца ў грамадскае месца, палку адвязвалі, каб не засмяялі. І вось нарэшце знайшлася са старажыл адна жанчына, якая ў нейкі момант сказала: «Мне ўсё адно, што падумаюць іншыя, гэта зручна». І выйшла на вуліцу з мятлой, гальнём, прывязаным да палкі. Такім чынам, нават вытворца, мясцовы дзядзька, які на ўсіх круціў гальні і прадаваў іх на кірмашы, стаў прадаваць новыя гальні з доўгай палкай. Сапраўды, адважыцца на перамены, супрацьстаяць традыцыям, якія аджылі сябе, вельмі няпроста. Быць першым, хто пойдзе новым шляхам, патрэбна адвага. І ў гэтым выпуску мы з вами будзем атрымліваць, шукаць тую адвагу і атрымліваць падтрымку для таго, каб быць смелымі, ісці за пераменамі. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, радая быць з вамі. Мы шмат да чаго прызвычайваемся ў нашым жыцці. І пастаянныя рэчы, традыцыі спрашчаюць яго. Зручней паўтараць тое, што іншае робяць з пакалення ў пакаленне, чым задумацца, чаму яны так робяць і, магчыма, нешта палепшыць. Мы робім гэтак жа, як наша сям'я, наш горад, краіна ці наша супольнасць. Часта мы думаем, што іншыя сем'і або іншыя культуры робяць няправільна і не задумваемся, ці ёсць нам чаму ў іх павучыцца. І ўсё ж прагрэс прыходзіць туды, дзе хтосьці гатовы спрабаваць нешта новае. Мы атрымліваем новыя смачныя рэцэпты, калі пачынаем эксперыментаваць і рабіць тое, што ніколі раней не рабілі. Уявіце сабе, колькі б мы прапусцілі дзівосных смакаў, калі б не хацелі вучыцца ў іншых народаў і пераймаць асаблівасці іх кухні. Мы маглі б дагэтуль высмейваць і не атрымаць асалоды ад піцы, пасты, сушы, азіяцкіх страў. Працягвайце гэты спіс, напішыце, хто што больш любіць з замежных кухняў. Але трэба было адзін раз пакаштаваць, каб зразумець, падабаецца табе гэта ці не. І сапраўды змены цяжка ўносіць у сваё жыццё, ў жыццё сваёй сям'і, а тым больш у жыццё цэлага грамадства. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Калісьці жанчыны не атрымлівалі адукацыю. Не таму, што не хацелі, так было прынята. Мужчыны ва ўсім свеце лічылі, што не варта адукоўваць дзяўчынак, што яны могуць быць карыснымі толькі займаючыся хатняй гаспадаркай. Мы сапраўды надзелены дарам займацца сямейным менеджментам і эфектыўнейшыя ў гэтым за большасць мужчын, але наш талент не толькі ў гэтым. Некаторыя мужчыны зразумелі, што іх дочкі такія ж разумныя, як і сыны, і пачалі вучыць сваіх дзяўчынак. Потым некаторыя настаўнікі згадзіліся прыняць дзяўчынак у школу. І ўсё ж многія людзі працягвалі думаць, што дзяўчаткі не могуць вучыцца. І жаночая адукацыя гэта небяспечна, што адукаваныя пісьменныя дзяўчынкі не будуць добрымі жонкамі і маці. І ў некаторых краінах па сёння стаіць такое пытанне. Але агулам, дзякуй Богу, цяпер мы жывём у свеце роўных магчымасцяў у адукацыі, як для хлопчыкаў, так і для дзяўчынак. Магчыма, сёння ты не цэніш гэту магчымасць, але падумай, як няпроста яна была здабытая. Першым сем'ям, якія адважыліся на навучанне сваіх дачок, было даволі цяжка. Яны сустракаліся з сур'ёзнымі перашкодамі з боку іншых людзей. Але дзякуючы іх настойлівасці і смеласці адрознівацца, іншыя таксама ўбачылі, што гэта добра і дазволілі сваім дзяўчынкам атрымліваць адукацыю. Быць жанчынай – дар Божы.
Распавяду пра яшчэ адзін звычай, які падаецца дзікунствам. У невялікай вёсцы ў Папуа-Новай Гвінеі, дзе ў нашы дні ў 21 стагоддзі жанчын адпраўлялі нараджаць за тэрыторыю паселішча. Яны мусілі адысці ад вёскі, схавацца ў кусты і самастойна нараджаць сваіх дзяцей у сховішчы з кары. Больш за тое, ім забаранялі вяртацца да аднасельчан некалькі тыдняў. Жанчын, якія пасля родаў вярталіся ў вёску занадта рана, чакала пакарання. Мы у цывілізаваным свеце карыстаемся медыцынскай дапамогай, засвойваем партнёрскія роды, каб у такі цяжкі момант быў побач нехта блізкі. Мы шукаем дадатковы камфорт за немалыя грошы. А жанчына ў Папуа-Новай Гвінеі застаецца адна у кустах на посцілцы з кары. Ёй вельмі цяжка, асабліва калі штосьці ідзе не так. Прыклад цывілізаваных людзей не дзейнічаў, а ведаеце, што дапамагло? Біблія. Пасля таго, як людзі Папуа-Новай Гвінеі атрымалі Біблію на сваёй мове, яны прачыталі яе і вырашылі, што Бог не хоча, каб маці і немаўля хварэлі і паміралі праз адсутнасць догляду. З таго моманту жанчыны пачалі нараджаць у вёсцы пад наглядам. Але смяротнасць парадзіх усё роўна была высокай. У маладых маці часта не адыходзіў пасляродавы паслед. Яны гублялі шмат крыві. Місіянеры, якія былі ў той малой вёсцы, падказалі адной маладой маці, з якой не выходзіў паслед і моцна крывіў, пакарміць дзіця грудзьмі. Апынулася, што звычаі той вёскі не дазвалялі гэтага. Некалькі першых дзён жанчыны аддавалі сваіх немаўлят карміць іншым маці. Яны не разумелі, што смактанне важнае для скарачэння маткі і выпрацоўкі аксітацыну. І вось гэтая маладая маці, з якой пазнаёміліся еўрапейскія місіянеры, была дастаткова смелай, каб паспрабаваць іншы спосаб. Яна ўзяла сваё дзіця і пачала карміць. Старэйшыя жанчыны племені былі здзіўленыя, магчыма, не ўхвалялі гэта, але жанчына праз некалькі хвілін кармлення закрычала: «О, мой жывот сціскаецца, як пры родавых болях». Неўзабаве выйшаў паслед і крывацёк спыніўся. Маладая жанчына памалілася і падзякавала Богу. Але гэта быў толькі першы выпадак у той мясцовасці і заставалася пытанне, ці замацуецца новы падыход. У той час цяжарнай была жонка старасты вёскі. Статус надаў ёй смеласці, і яна зацікавілася новым метадам. Наколькі важна, каб нованароджанае дзіця адразу смактала мацярынскае малако. Медыцынскі работнік патлумачыў ёй, што першае малако ўтрымлівае важныя пажыўныя рэчывы для дзіцяці і што смактанне спрыяе лактацыі, малака выпрацоўваецца больш. А таксама, што праз гэты працэс маці і дзіця хутчэй наладжваюць блізкасць. І калі нарадзілася яе дзіця, яна адразу пачала яго карміць. І іншыя жанчыны племені таксама пачалі рабіць гэта. Гэта гісторыя скончылася добра. На змену старым традыцыям прыйшлі новыя, карысныя звычаі, але, зразумейце, хтосьці павінен быў быць першым, хтосьці павінен быў паспрабаваць гэта. І гэта было няпроста, гэта патрабавала сапраўднай мужнасці. Па-першае, трэба быць смелым, каб ісці супраць большасці. І па-другое, трэба разабрацца і пераканацца, што змены сапраўды добрыя. Пасля музычнай паўзы мы з вамі пачытаем гісторыю з Бібліі, якая вучыць нас смеласці адмовіцца ад звыклага і паказвае, што падтрымлівае нас на новым шляху. Tormenty daje
с тобою, мой Збавитель. Дух ведет меня тебе, я доверяю, и по полям я ступаю, куда ты не покликал. Проводи, плывей тебе, себе не доля, за неверо моя воля, с тобою, мой Збавитель. Дух ведет меня тебе, я доверяю, и по полям я ступаю, куда ты не покликал. Проводи, плывей тебе, себе не доля, за неверо моя воля, с тобою, мой Збавитель. Дух ведет меня тебе, я доверяю, и по полям я ступаю, куда ты не покликал. Проводи, плывей тебе, себе не доля, за неверо моя воля, с тобою, мой Збавитель. Дух ведет меня тебе, я доверяю, и по полям я ступаю, куда ты не покликал. Проводи, плывей тебе, себе не доля, за неверо моя воля, с тобою, мой Збавитель. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. У праграме «Жанчыны надзеі» мы разам шукаем надзею ў розных сітуацыях, часта няпростых, якія нават могуць падавацца безвыходнымі, але яшчэ не было ніводнай тэмы, ніводнага выпадку, з якога б мы не знайшлі выйсце з дапамогай Божага Слова. І сёння я раскажу вам пра жанчыну, якая вырашыла адрознівацца ад сваёй культуры і супольнасці. Калі Бог вывеў габрэйскі народ з егіпецкага палону і з дапамогай Майсея давёў да зямлі абяцанай, Майсей памёр. На змену яму правадыром ізраільцян стаў Ісус Навін. Яму трэба было здабыць, а іншымі словамі заваяваць абяцаныя землі і выгнаць адтуль паганскія народы, якія пакланяліся штучным ідалам. Біблійная кніга, дзе апісаныя гэтыя падзеі, завецца па імені правадыра Егошуа. І сёння мы пачытаем яе другі раздзел. Двух ізраільцян паслалі агледзець мясцовасць і паглядзець, ці лёгка будзе перайсці на тую зямлю і пасяліцца там. Першы горад, да якога яны прыйшлі, называўся Ерыхон. Ён выглядаў добра абароненым, тоўстым мурам. Бліжэй да вечара двое мужчын падышлі да дома, убудаванага ў гарадскую сцяну, каб купіць ежы і начлег. Той дом належаў жанчыне па імені Рахаў. Яна была прастытуткай. Начальнік горада даведаўся пра выведнікаў і паслаў да Рахаў. Гэтыя людзі шпіёны, сказалі мясцовыя кіраўнікі, аддай іх нам. На што жанчына адказала людзям начальніка: тут было двое мужчын, але я не ведаю, адкуль яны прыйшлі і куды пайшлі, паспяшайцеся, каб дагнаць іх. І салдаты пайшлі шукаць шпегаў. Насамрэч, Рахаў схавала іх на плоскім даху, там у яе сушыўся лён, і пад снапамі гэтага лёну яна схавала габрэйскіх выведнікаў. Дзіўная гісторыя, якая выклікае шмат пытанняў, і першае, чаму яна гэта зрабіла? Гэтыя людзі ворагі яе народа.
Я вам больш скажу, паводзіны Рахаў здзівілі не толькі нас з вамі, але і саміх ізраільскіх выведнікаў, якіх яна ўратавала. Не чакалі яны такога прыёму. Біблія прыводзіць словы самой Рахаў, якая тлумачыць гэты свой учынак. Я ведаю, што Господ аддаў вам гэтую зямлю, і жах перад вамі ахапіў нас. І ўсе жыхары зямлі памлелі перад вамі. Чулі мы, што Господ асушыў перад вамі воды мора чырвонага, калі выйшлі вы з Егіпту. І што зрабілі двум валадарам амарыйскім, якія жылі за Ярданам, Сыгону і Огу, якіх вы забілі. Усё вось гэта чуючы, мы баімся, і млее ў нас сэрца нашае, і займае дух нам дзеля надыходу вашага. Бо Господ, Бог ваш, Ён Бог у небе высока і на зямлі нізка. І цяпер прысягніце мне на Господа, што як я вам з'явіла міласэрнасць, так і вы зробіце ласку сям'і бацькі майго і захаваеце і ўратуеце душы нашыя ад смерці. Мужчыны паабяцалі, што зробяць гэта. Яны сказалі Рахаў прывесці ў свой дом усіх сваякоў і павесіць чырвоную вяроўку з акна. Калі мы вернемся, усе ў доме з чырвонай вяроўкай будуць абароненыя. Але ты нікому ў горадзе пра нас не кажы. Пасля дамовы Рахаў дапамагла ім вылезці з акна па вяроўцы і папярэдзіла: хавайцеся ў гарах, пакуль не будзе бяспечна вярнуцца ў свой лагер. Так выведнікі ўратаваліся і цэлымі вярнуліся да ізраільцян, перакананыя, што Господ аддасць у іх рукі гэтую краіну. Рахаў праявіла вялікую смеласць, хаваючы дваіх ізраільцян ад сваіх жа суайчыннікаў. Яна рызыкавала сваім жыццём. Навошта? Яна магла не рабіць гэтага, што прымусіла яе ісці на такі сур'ёзны крок. Хутчэй за ўсё, Рахаў хацела ведаць сапраўднага Бога. Яна чула дастаткова, каб зразумець, што ён жывы, дзейсны і магутны, што Бог стаіць за гэтымі людзьмі. То бок яна баялася не чужынцаў-выведнікаў, не кіраўніка свайго горада. Яна баялася Бога, баялася зрабіць нешта супраць яго волі. Отак, мы памятаем, што яна была распусніцай, і ўжо дастаткова зрабіла нядобрых учынкаў. І гэта сведчыць пра тое, што любы грэшнік можа прыйсці да Бога з пакаяннем, і ў любы момант можна перамяніць сваё жыццё. Відаць, Рахаў хацела гэтага. Яна пазнала, што ён сапраўдны Бог, які ёсць Богам на нябёсах і тут на зямлі. Яна сама сказала гэта. Яна жыла сярод паганскага народу, які прыносіў ахвяры мясцовым духам. Але ёй адкрылася новае веданне, новае разуменне, і яна не адкінула яго, а знайшла ў сабе жаданне і сілы зрабіць не так, як усе вакол. Рахаў цягнулася да Бога. Яна не адчувала пагрозы, яна разумела, што мусіць зрабіць і што гэта будзе правільным. Яна адчула, што можа давяраць Богу і людзям, якія ідуць за ім. Яна хацела стаць часткай гэтага народу, Божага народу. Рахаў прывязала чырвоную вяроўку да свайго акна, як толькі выведнікі з'ехалі. Яна не забылася, не адклала такую важную справу, бо яна мела вялікую веру, хоць яшчэ мала ведала пра сапраўднага Бога. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Гэта гісторыя прамаўляе нам, што для таго, каб ісці за Богам, патрэбная вера і мужнасць, калі твая сям'я і сябры не вераць у яго. Часам сёння паслядоўнікі Ісуса адчуваюць сябе адзінокімі ў сваёй веры. Часам іх сем'і або сябры лічаць, што яны здрадзілі ім і вельмі злуюцца. Але Богу можна давяраць. Калі ты аддаеш яму сваё жыццё, ён заўсёды з табой. І на зямлі, і тым больш назаўсёды на нябёсах. А жыццё Рахаў сапраўды перамянілася. Яна выйшла замуж за ізраільцяніна і стала прабабуляй цара Давіда, які, у сваю чаргу, стаў продкам самога Ісуса. Такім чынам, былая прастытутка з паганскага народу ідалапаклоннікаў пазначана ў зямным радаводзе Ісуса Хрыста.
бо аднойчы яна вырашыла пайсці за сапраўдным Богам. Ён гатовы прыняць кожнага чалавека, што б кепскага ён не натварыў у сваім жыцці. Бог вітае людзей з любой краіны, расы ці супольнасці, калі яны давяраюць яму. Дарагая дзяўчынка, ты вельмі смелая, калі ўжо аднойчы пайшла за Ісусам. Калі ты цягнешся да яго, але яшчэ не маеш дастаткова смеласці, я хачу памаліцца за цябе. Дарагі Господ, дзякуй, што аднойчы паклікаў мяне па імені і ўклаў у маё сэрца дастаткова веры і смеласці, каб я адгукнулася і пайшла за табой. Прашу цябе за тых жанчын надзеі, якія чуюць твой голас, але баяцца пераменаў ці адчуваюць пагрозу, дай ім патрэбную веру, мужнасць і абарону. Дай, Божа, ім смеласць, як рахаў, без аглядкі ісці за табой. Насуперак старым устаноўкам, насуперак адсутнасці падтрымкі, прыкладу, нават калі яны адны, і ніхто іх не падтрымлівае і не прымае іх выбар. Ты, Божа, будзь іх падтрымкай. Дай ім убачыць твае абяцанні, што жыццё з табой вартае гэтага. Як Рахаў атрымала збаўленне сваіх родных, калі падтрымала ізраільцян, так і мы атрымліваем з табой значна больш, чым той кошт, які даводзіцца плаціць, адмаўляючыся ад звыклага жыцця. Дзякуй табе, Божа. Слава табе і хвала. Амен. Кожному творенню я кажу, як свого я Господа люблю. Ти мой цар, ти мой цар. Jesús збавив мене, могу я веселиться, спевать и не журиться. Я його славлю щодня, кожному творенню я кажу, як свого я Господа люблю. Ти мой цар, ти мой цар. Jesús збавив мене, могу я веселиться, спевать и не журиться. Jesús цар царов, Jesús Володар, и ему пою свою
скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пачулі гісторыю Рахаў, якая асмелілася выступіць супраць традыцый свайго народу, супраць грэху свайго жыцця. Яна захацела ісці за Богам і зрабіла для гэтага першы смелы крок. Прапаную паразважаць цягам тыдня над гэтай гісторыяй і падумаць, ці трэба табе адважыцца на нешта новае ў сваім жыцці, у чым, магчыма, цябе ніхто не падтрымлівае, але ты лічыш гэта добрым. Папрасі Бога паказаць, ці сапраўды гэта правільна, і даць табе сілу зрабіць гэта. Каб надаць смеласці, падсілкаваць вас маральна, пачытаю верш Васіля Зуёнка, які завецца «Храбрасць, смеласць, мужнасць, адвага». Храбрасць, смеласць, мужнасць, адвага, непахіснасць, рашучасць. Няўжо не мужчыны стаялі пад сцягам на ахове сваіх рубяжоў? І няўжо не яны ў паходы, а жанчыны ішлі? Бо наўрад сталі словы жаночага роду ў гэты рад проста так, на парад. Выпадковасць? Няхай выпадковасць. На мінулым нейкіх замкоў, што трымаюць сэнс патаемны ў кожным слове загадкай вякоў. Як гісторыю не падцікоўвай, ёсць схаваны стагоддзямі свет. Выпадковасць? Няхай выпадковасць. Можа, ў ёй найвялікшы сакрэт? Бог прыдумаў ход геніяльны, як у шахматах, Карпаў ці Таль. Быў Адам фігуркай глінянай і застаўся ёю амаль. А астатняе ўсё ад жанчыны. І задумы, і кожны ход. Ёсць на свеце ўсяму прычыны. Ёсць, а раптам наадварот. Помста, злосць, крывадушнасць, здрада, хопіць, аж вусны звяло. Зноў спіхнуць на таемны выпадак, ці згадзіцца, ўсё было. Сэрцу вусцішна і няўтульна, розум холадам набрыняў. Як ратунак словы прытульваю, чысціня, цеплыня, дабрыня. І надзея, і радасць, і памяць той вясны, што нам крылы дала. Толькі тут. І нішто не спаліць гэту вечнасць, якой ты была. Ты са мною, і свет не загіне. Да грудзей прыпаду галавой. Не багіня, а берагіня, абярэжніца, бераг мой. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, мы з вамі пераканаліся, што патрэбныя Богу любымі. Ён прыме цябе, калі ты даверышся Ісусу, што б ты не зрабіла, адкуль бы ты не паходзіла, што б не думалі твае сябры, сям'я і суседзі. Ён дасць табе сілу ісці за ім, нават калі ніхто з твайго атачэння не падтрымлівае цябе ў гэтым. Ён дасць табе новую надзею і новы пачатак, таму што вельмі любіць цябе. А я, Тацяна Немчанінава, на гэтым развітваюся. Чакаю вашыя лісты на электронны адрас womenofhope.bel у адно слова @gmail.com або па наземнай пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Падпісвайцеся на тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі». Няхай Бог дабраславіць цябе, дарагая сяброўка. Любов Христова, яна як сонца, што зяе ў небе над усёй зямлёй. Любов Христова, што параўнацца змагло б у свеце з любов'ю той. Любов святая, любов Христа, яна заўсёды са мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна